Твая чаравічкамі паляскавала. Толькі тупнула кабета адзін раз. Адваліліся абцасы ў той жа час. Парастрэскаліся тут жа перады. А характар у Лявоніхі круты. І зазнаў жа непрыемнасці Лявон. Аж патыліцу зачухаў бедны ён. На пакупку пазірае — і маўчок. А у Лявоніхі быў востры язычок. А чаму ж цябе пярун не забіў, як ты гэта мне паскудства купіў? Ці ж вачэй не меў з сабою ты, лайдак, не разгледзеў на прылаўку гэты брак? А Лявон ды Лявоніху любіў. Чаравічкі ён пад паху схапіў і ў момант, як гаворыцца, адзін з чаравічкамі прыджгаў у магазін. Чаравічкі прадавец у рукі ўзяў, паглядзеў і спачувальна адказаў: «Замяніць вам чаравічкі быў бы рад, але браку не прымаем мы назад». Ну, а мне вы што параіце рабіць? Чаравічкі трэба новыя купіць, бо старыя, пэўна ж, вы кінеце вон. Кнігу скаргаў! Тут абурыўся Лявон. Але толькі харахорыўся дарма, бо даведаўся, што кнігі ў іх няма. Можа, і ёсць яна, ды крамнік не дае. Пакупнік не дабярэцца да яе. А Лявон ды Лявоніху любіў. Да канца давесці справу ён рашыў. І падаўся, не дагоніш на кані, у шавецкую арцель, да старшыні. «Вы паслухайце, таварышы, як жа так? Хіба можна вырабляць сягоння брак?» Чаравічкі старшыня ў рукі ўзяў, спачувальна галавою паківаў. «Праца наша, не хаваюся ад вас. Але што, уласна, трэба вам ад нас?» «Як што трэба? Чаравічкі замяніць». «Вы б, Лявоніху, наўчылі іх насіць. Калі жонка ваша ласкавая чаравічкамі паляскавала, не шкадуючы падлогі ўвесь час, дык які ж тут можа вытрымаць абцас? А вы ўспомніце, аб чым казаў народ. Дзеду боты праслужылі 40 год, бо стары у руках абутак свой насіў, а унучак як надзеў, дык і разбіў. Вось прыйшоў і чаравічкам гэтым крах, бо насіла іх кабета не ў руках. Будзе правільна насіць, скажыце ёй. Я адказваю за якасць галавой». А Лявон ды Лявоніху любіў. Чаравічкі ён, вядома, ёй набыў. Ды такія, што аж люба паглядзець, калі вуліцай Лявоніха ідзе. Хоць і ляскае, трымаецца абцас. Ёсць абутак дабраякасны ў нас. Ды, на жаль, яшчэ здараецца і так, што ў продажы трапляецца і брак.